Вітаємо в ефірі Белсату. Ми починаємо наш стрім з чергового недільного маршу протесту. Ми зараз знаходимося біля гостиниці «Планета» насупроти стели. Тут уже збираються люди, отримлюються у районі Ратуші і Немігі, і по дорозі сюди так само збираються люди. Ми бачили, як їх затримують силовики. Уздовж усього проспекту Незалежності від площі Незалежності униз до Кастричницької стоять силовики. Не глядячи на це, люди збираються, вон поїхав автозак. Тут ми бачимо вже, бодай, що кілька тисяч людей. Ми зараз спробуємо з некоторими з них поговорити. Добрий день, ви у прямому ефірі Белсату. Скажіть, будь ласка, що ви тут робите? Протестуємо, як завжди. Зрозуміло. Скажіть, які сьогодні настрої, які чекання від сьогоднішньої акції? Настрой бойовий, чекаємо людей. Пробачте. Скажіть, як ви оцінюєте минулу акцію? Да как и все предыдущие. За нами правда, за нами сила, за нами свобода. Зрозуміло. А скажіть, як ви оцінюєте опошні новини, з перестановки серед силовиків, то, що призначили нового міністра внутрішніх справ? Я без комментариев. Это сложно оценивать. Это что-то невероятное. Это невозможно оценить. На вашу думку, про що може свідчити, наприклад, те, що Вакульчика звільнили у запас з одного боку, поставили помощником на Городнього, з другого боку звільнили у запас з КДБ. Про что это может свидетельствовать? Я скажу честно, последние действия так называемой власти вызывают только недоумение. Абсолютно все. Неважно, жестокие это разгоны, какие-то попытки назначений и даже спешное открытие метро, АЭС. Что они пытаются этим показать, я не знаю. Як там, до речі, метро відкрили, але не все там нечто було у порядку, так? Как и все в нашей стране последние месяцы. Прошлым часом, зрозуміло. Добре, дякую вам. Вам спасибо. Добрий день, скажіть, ви у прямому ефірі Белсату. Скажіть, коли ласка, що ви сьогодні тут робите? Пришли за сынов избитых. За Зрозуміло. уехавших сынов, избитых сынов, на которых места было живого не было, да? Вот. Это наши айтишники, умы и так далее. От унижения души плачут, повсюду стон тюремных стен. Но верим, будем жить иначе. Сердца так жаждут перемен. На лжи не проложить дорогу, дубинкою не выбить власть. Власть на жестокости у Бога, чужую волю не украсть. И так далее. Дякую велике, дякую. Так, добрий день, скажіть, будь ласка, а ви з якого району? А ви що представляєте, скажіть, скажіть, будь ласка? Белсат. Белсат? Так. Я з Кальварії. З Кальвари. Так, ви один прийшли сьогодні з групою? Ну, Кальварія ходить, але ми ходимо своєю групою. У нас є, як не з районом. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте увогуле прогрес протестних акцій на протягу опошніх 90 днів? Як ви лічите, чи вдалося протестовцям нічого домогтися? Конечно, я думаю, что весь этот процесс и до выборов, когда мы возьмем то, что у стране Украине отбывалось, и после выборов это 90 дней, и он этот протест вельми добре показал уладі і усім вокруг нас, і іншим країнам, які нас оточають, що все ж таки є в Україні нація, яка вже не погодилася з тим, що є. І протести можуть бути різні, можуть бути самі великі, можуть бути менші, але головне, що яким би ні був протест, є свідомість, що країна супроть. Гэта, напэўна, мне падаецца, упершыню такое адбылося за доўгае правленне Лукашенка, калі настолькі яўна жыхары краіны выказаліся і выказваюцца, што яны больш не гатовыя жыць так, як яны жывуць. І гэта было і на выбарах, і на пратэсце, у розных формах пратэсных і непратэсных таксама гэта ўсё праяўляецца. Таму, канечне, пратэст гэта і вулічны пратэст, калі мы выходзім на вуліцу, гэта важны чыннік таго, што адбываецца ў краіне, як бы тых зменаў, што адбываюцца, але не адзіны, скажем так.
А вы кажете, протестно и не протестно. А что не протестно? Ну, вось галасаванне, гэта же не пратэсна было, калі людзі галасавалі супраць Лукашэнкі, гэта цалкам не пратэсная як бы з'ява. Калі людзі паміж сабой выказваюць свае меркаванні і гэтага не баяцца, гэта не пратэст. Пратэст гэта калі ты выходзіш, свядома рызыкуеш чымсьці, як бы напэўна, я гэта больш гэта я адношу да пратэста, скажем так, такого. Скажите, а вось сёння практычна тактычна, які план вам вядомы? Вось тут збіраюцца людзі, а што будзе далей? Я не ведаю, які план. Мне падаецца ў гэтым і як бы своеасаблівасць гэтых акцый, што плана няма, ён нараджаецца ў залежнасці ад таго, што адбываецца тут канкрэтна ў гэтай сітуацыі. І якімсьці чынам я не ведаю, як гэта адбываецца, але заўсёды спрацоўвае такі варыянт, які найлепшы ў дадзенай сітуацыі. А скажыце, калі ласка, вось тут выпушчаны з турмы такі Юрый Воскресенскі агітуе за дыялог з уладай і за тое, каб распачаць, наколькі я разумею, спыніць пратэсты і працаваць над зменамі ў Канстытуцыю. А як вы да этого ставіцеся і як вы ацэньваеце гэтыя заклікі? На жаль, Воскресенскі не мае даверу тых, да каго ён мусіць звяртацца. Бо той спосаб і тыя словы, які ён кажа, і той спосаб, якім ён выйшаў з турмы і што ён робіць зараз, не надае яму як бы даверу да таго, каб даносіць да тых людзей, які... Канешне, усе чакаюць. Я думаю, што кожны на вуліцы чакае дыялогу. Бо дыялог гэта якраз вырашэнне праблемы ў тым рэчышчу, якім мы ўсе хочам. Гэта мірнае вырашэнне праблемы. Ніхто не хоча гвалту ў нашым краіне. Асабліва людзі, якія выходзяць на вуліцы. Мы паказалі, што як бы гвалт нам не патрэбен. І дыялог гэта такая форма, якая дазваляе вырашыць праблему без гвалту. Але, на жаль, той чалавек, які як бы ад імя ўлады даносіць гэтыя як бы даносіць інфармацыю пра спробы дыялогу, і ён гэтага даверу не мае. Зразумела, добра. Калі не такі дыялог, як прапануе Воскресенскі на пляцоўках, прапанаваных уладамі, то што атрымліваецца рэалістычна, які наступны крок, на які пагадзіліся пратэстоўцы? Я думаю, у нас ёсць людзі, якія маюць давер не толькі пратэстоўцаў тых, якіх вы бачыце на вуліцы, але ўсіх тых, хто галасаваў супраць Лукашэнкі і за Святлану Ціханаўскую. Гэта все тыя людзі, якія галасавалі за Святлану Ціханаўскую, альбо збірались галасаваць за Віктора Бабарыка, напрыклад. Ёсць людзі... Гэта ўся тая частка нашага грамадства, і гэтыя людзі, яны маюць давер, напрыклад, да Коордынацыйнай рады, у якой ёсць людзі, у тым ліку, за каго галасаваў беларускі народ, і якія па незалежных падліках яны атрымалі большасць галасоў беларускага грамадства. Гэта значыць, што яны надзелены тым даверам, якія і паўнамоцтвамі, які дае мажлівасць гаварыць ад імя беларускага народа. Вось гэтыя людзі, з якімі такі дыялог павінен выбудоўвацца. І як я разумею, Коордынацыйная рада менавіта ў такім рэчышчы і спрабуе працаваць, кантактуючы в тым ліку спрабуючы кантактаваць з афіцыйнымі структурамі беларускімі, спрабуючы наладзіць дыялог, спрабуючы вырашыць тыя праблемы, якія паўсталі, бо праблемы паўсталі вельмі сур'ёзна ў нашым грамадстве, калі грамадства падзелена, ёсць улада, ёсць людзі, якія супраць, і павінна быць мірнае з гэтага выйсця, і гэта адказнасць за вызначэнне гэтага выйсця, яно поўнасцю ляжыць у руках дзейнай улады, якая павінна прыняць крокі якія-то, бо мы усе, і Коордынацыйная рада гатовая да таго, каб гаварыць пра тое, як змяніць, як транзіт улады зрабіць, як прыняць змены ў нашым краіне такія, як дазволілі усяму грамадству рухацца далей. Зразумела. Добра, дзякуй вялікі вам. Дзякуй вам вялікі. Так, дзякуй вам, дзякуй. Значыць, вось мы зараз абздымем камерай, колькі сабралося ўжо людзей, мы бачым сцягі раёнаў. Зараз падыдзем пабліжэй, паглядзім, што гэта за такі сцяг узвышаецца. Пакуль мы ідзем, то вось пакажам панараму злева. Вон там збіраюцца людзі. Вось. Давайте поддержим медиков! Алло! В крови! От кора и на руки!
Кричать, що, значить, народ криві від Караєва руки. Ну, ми нагадуємо, Караєв зараз були міністр внутрішніх справ, відставлені з гэтай посади і призначені помощником Лукашенки. Були перестановки в блоку силовиків. Так, ось ми бачимо Ангарське, стяг Усходу. Сине-жовтые, сине-блакитные стяги. Давайте подойдем, поглядим, что это за яны. Ага, это город Столбцы. Аж на 2 стяги з гербом стовпців. Бачимо люди зі стягами, з червоно-білими парасонами. І ми бачимо тут ціла група людей зі стягами, зі стовпців. Добрий день, ви у прямому ефірі Белсату. Чи можна вам задати кілька питань? Аж на 2 стяги у вас зі стовпців. Скажіть, це у вас тут некая организованная группа со стовпців? Ну, сколько у вас со стовпців? На данный момент 5 человек. 5 чоловік. Отрымливается, а ці були у вас у самих стовпцях протести на протягу цих останніх 90 Были днів? протесты, покуль не почали прессовать. Почали пресувати. А скільки людей збиралося у стовпців на піку? Ну, около 1000 собиралось. Около 1000 чоловік. Так, а скільки населенства у стовпцях? 17. 17 тисяч. Отрымливается, і це коли було улітку, напевно, да? Да, після улітку. виборів. Зрозуміло. А тепер, як часто ви приїжджаєте у Мінськ на акції? Каждые выходные. Кожні вихідні. І, а з якою метою? Поддержать, Підтримати. показать, что и все-таки маленькие города тоже работают. Зрозуміло. А скажіть, як ви лічите, чого вдалося досягнути за ось ці 90 днів протестів? Чи є які відовочні досягнення, на вашу думку? Ну, я думаю, что наш Лукашенко не спит спокойно по выходным дням. Ага, як мінімум такі. Як мінімум такі є. Такий виник, зрозуміло. А який ваш прогноз, як довго прийдеться ще виходити, щоб домогтися своїх метів? Трудно спрогнозировать, пока я Картина. трудно, да. Стільки, трудно. скільки прийдеться, Сколько придется, столько и будем ходить. Ось ми бачимо, жінка, це саме, ми бачимо, напевно, так, прихильниця Лукашенки, так, одиночний пікет, вона відовочно не згодна з тим фактом, що люди тут зібралися. Батька. Так, значить, скажіть, коли ласка, що відомо про сьогоднішній план? От зібралися тут люди, а далі куди, що? Ну, смотрели в интернете, где собираются, но я думаю, какое-то шествие еще будет. Еще ждем, наверное, Тобто по ситуації, да, по ждем ситуації большего буде сбора бачити. людей. Зрозуміло, добре, дякую вам. Бачення. Так, пройдемося ще. Знизу менш видать, тут бачно, що люди у глибині збираються на пересеченні, на перекрижуванні каля стели. Зараз обвіщають про гукоузмацняльники, представники влади про те, що, мовляв, не санкціонована ця акція. Ми бачимо, що люди кранулися. Ось, коли ми поглядимо туди, там проїхала нека машина ДАІ. Куди йдуть люди, не зовсім зрозуміло, максимо групуються. Ось ми бачимо, у далечині мігають некі маячки, то бок це, хутчэй за все, неке перекриття. Давайте ми от зараз поглядимо вунь. Ідуть люди вунь у той бок. Так, а давайте спитаємося. А скажіть, куди всі йдуть, у який бок у ефірі Белсату? Спитаємося, куди-небудь, зрозуміло. Люди
прыйшлі ў рух і, я так разумею, кучкуюцца ў больш шчыльную групу. Зараз мы падыдзем, паглядзім, што там адбываецца. Оп, ідуць нейкія свіст і крыкі. Гэта, хутчэй за ўсё, рэакцыя на бусы і аўтазакі. Мы зараз пройдзем крышачку наперад, прабачце. Так, вось мы бачым, людзі з другога боку збіраюцца, каб перакрыць рух. Людзі выходзяць на вуліцы з абодвух бакоў. Вунь паехалі аўтазакі у далечыню. Пакуль што тут вялікай прысутнасці сілавікоў на стэле не бачна, але, магчыма, яны едуць, каб разгрузіцца, таму што мы бачылі затрыманні па дарозе сюды ў раёне Нямігі. І вось мы бачым, што ўжо людзі, якія паступова кучкаваліся, пачынаюць збірацца ў адзіную калону. Вунь мы бачым яшчэ, вунь адтуль ідуць людзі. Здрасте! Так, значыць, вось калі мы паглядзім направа, што чарада людзей спускаецца з пагорку насупраць стэлы. І зараз мы яшчэ падымемся крыху вышэй, каб ацаніць колькасць людзей, якая падцягваецца з боку Нямігі, з боку праспекту Пераможцаў. Так, мы бачым, вунь ідзе шэраг адтуль. Чарада людзей, адсюль мы нават не бачым іх канца. Зараз ацэнім. Мы не будзем далёка адыходзіць ад месца падзей, но бачым, што людзей даволі істотная колькасць працягвае падсмоктвацца з боку Нямігі, і ўсе збіраюцца атрымлівацца на перакрыжаванні традыцыйным каля стэлы. Зараз мы зробім невялічкі перапынак для таго, каб падключыцца з тым відэо, якое ўжо удалося зняць. Вось мы бачым, натоўп сабраўся на вуліцы і рухаецца паступова у бок ад стэлы. Вось мы бачым, справа едуць бусікі і аўтазакі, а яны пакуль не пад'язджаюць да натоўпу і накіроўваюцца ў бок рэзідэнцыі. Добры дзень. Так, вось глядзім налева. Людзі працягваюць рухацца ў бок ад стэлы, да іх далучаецца народ з пагорка. Так. Добра, на гэтым мы робім невялічкі перапынак і неўзабаве зноў у прамым уключэнні будзем асвятляць тое, што адбываецца. Мы знаходзімся на нядзельным апазіцыйным традыцыйным маршы. Да сустрэчы неўзабаве ў эфіры. Мы працягваем наш стрым з традыцыйнай нядзельнай акцыі апазіцыі. Вось мы зараз пакажам панараму. Вон едуць аўтазакі і адтуль едуць з таго боку, працягваюць ісці людзі. Значыць, вось сабралася вялікая колькасць людзей ўжо. І мы бачым, што некаторыя бягуць з боку праспекта Машэрава. Пакуль што мы бачым толькі бягучых людзей, але не бачым, як за ім бегуць сілавікі. Вось бачым сілавікі. Значыць, хуткім подбегам рухаюцца са шчытамі сілавікі ў зялёным.
Бачым вадамёты пад'язджаюць. Бачым людзі збіраюцца на пагорку. Падыдзем зараз крышачку бліжэй, паглядзім. Вунь падбягае яшчэ адзін, здымаем, так? Вунь падбягае яшчэ адзін аддзел людзей у форме. Услед за імі едуць бусікі. Значыць, пакуль што непасрэднай атакі на пратэстоўцаў мы не бачым. Вунь мы бачым, яны выбудоўваюцца ў перакрыццё. Людзі скучваюцца вышэй на пагорку, сыходзяць з праезжай часткі. Мы бачым, што вунь непасрэдна ў сутыч да шчытоў сілавікоў ходзяць людзі і, магчыма, спрабуюць з імі размаўляць. Зараз мы падыдзем, паглядзім, што там адбываецца крыху бліжэй. Добрый день. Добрый дзень. Ну как у вас настроение? Выдатна, дзякую, як у вас? И у нас? Глядим на этот пошел. Так, ось людзі скандуюць «Пашоў вон ты і твой ОМОН», а невялічкі, значыць, это броўнаўскі рух у натоўпе, людзі кучкуюцца. Мы зараз падымемся і паглядзім з вышыні, што адбываецца. Так. Пойдут, они пойдут тут нас найдут. Пойдут, если вон они на нас не заебут тащить. Ну, они пойдут. Вось мы бачым ззаду Гарнизон, Педрила! ззаду заслону. Мы бачым, што пад'ехалі бусікі, а вон зусім ззаду, атрымліваецца, стаяць аўтазакі і даішныя машыны. Перакрыццё, як бачым, у адзін шэраг. Людзі сышлі з праезжай часткі і згрупіраваліся насупраць стэлы на пагорках. А вунь бачым яшчэ адзін шэраг сілавікоў стаіць, перакрываючы падыход да стэлы. Вунь злева на вялікай хуткасці едзе аўтазак, пад'язджае да сілавікоў ззаду. Так, а тым часам мы бачым, ёсць ужо затрыманні, ідуць затрыманні, затрыманая дзяўчына з бел-чырвона-белым сцягам. Услед за ёй бяжыць сілавік, які падобна таксама трымае ў руках бел-чырвона-белы сцяг. Нягледзячы на затрыманні, вунь мы бачым, некаторыя людзі стаяць усутыч да шэрагу сілавікоў. Мы бачым таксама, што частка людзей кучкуецца каля крамы суседзі за кардонам і назіраюць, што адбываецца. Людзі, чуем, крычаць «Трыбунал», стаяць са сцягамі. Большасць на пагорку. Так, пакуль мы, значыць, глядзім, вон там працягваюць бегаць сілавікі і узмацняюць свой шэраг. Не забудем, не простим! А вунь, значыць, з таго боку падыходзяць людзі ў цывільным, падобна, што выглядае на супрацоўнікаў губазік. Яны выбудоўваюцца насупраць натоўпу, і вось большасць людзей адступае бліжэй да таго месца, адкуль мы пачалі, да гасцініцы «Планеты». Ужо даволі нячасты застаўся, не густы тут застаўся натоўп. Бальшыня перайшла у бок
у бок гостиницы «Планета». Ось ми бачимо силовики со щитами починають відтискати натовп. Вон ми бачимо, що губазики переходять на бок, уже де стоять люди. Вон ми бачимо, люди спробують перешкодити силовикам просовуватися наперед, але тим не менш вони працягваюць адпіхваць. Гэта жанчыны, яны піхаюць жанчын, тым не менш яны працягваюць стаяць. Вунь, калі паглядзім направа, то губазікі перасоўваюцца ў бок перакрыжавання. Невялікі натоўп людзей застаўся вось тут на пачатку праспекту Машэрава, а бальшыня, падобна, як бачым, выйшла да гостиницы «Планета». Вось мы бачым, што пабеглі сілавікі, пабеглі губазікі, падобна, што затрымліваць людзей на пагорак, дзе яны стаялі. З гэтага боку мы бачым, што таксама адбываецца ўзмацненне. Вунь таксама з таго боку ідуць губазікі. І так, зараз мы адыдзем, паглядзім, што адбываецца тут. Тут зноў бачым вялікі шэраг людзей. Так. Вялікі шэраг сілавікоў прасоўваецца актыўна, даволі шпаркім крокам наперад. Перакрытая арка мы бачым. Яны занялі новую пазіцыю, адцісніўшы людзей далей у двары. Злева, як мы бачылі, быў... У гости идите! У гости заходьте! Быў рэйд людзей у цывільным з дубінкамі і ў бронекамізэльках. Это, хутчэй за ўсё, былі супрацоўнікі губаз. Так, а мы зараз пройдзем і паспрабуем зайсці з другога боку, каб паглядзець, што, уласна, адбываецца каля гасцініцы «Планета». Тут мы ўжо не пройдзем, таму што гэтая частка вуліцы заблакаваная, і яны, падобна, паціснілі людзей у адваротны бок. Так, мы зараз аббяжым з другога боку гэты рог і паспрабуем выйсці да таго месца, дзе людзі, уласна, зараз гуртуюцца. Уключымся неўзабаве.